Вітаю спадарства. Мы знаходзімся на праспекце Незалежнасці, каля кінатэатру «Кастрычнік». Тут сёння мусіць адбывацца акцыя, прысвечана 31-й гадавіне Чарнобыльскай аварыі. Ужо сабралася чалавек 200-300. Людзі ўсё яшчэ падыходзяць. Арганізатары ўжо агучылі фармат акцыі, але ў апошні момант крыху яго змянілі. На пачатку тут каля кінатэатра «Кастрычнік» адбудзецца невялікі мітынг, дзе можна будзе выступіць са словам, будзе прынята рэзалюцыя, потым будзе адбывацца шэсце да Чарнобыльскай капліцы. Ужо там вядома, што будзе ачапленне, і таму туды людзей арганізатары вырашылі не весці, а прапануюць усім у індывідуальным парадку пайсці ў Кіеўскі сквер, дзе таксама сёння адбываецца акцыя, якую ладзіць КХП БНФ. Там яна таксама дазволеная. Атрымліваецца, што дазвол на правядзенне акцыі ёсць адсюль ад Кастрычніка да капліцы, і ўжо потым нас у самім Кіеўскім скверы. Людзі паступова збіраюцца. Зараз мы падыдзем да арганізатараў. Добрый день. День добрый. Я зараз еще крыху заняты. Пакуль што арганізатары занятыя, таму падыдзем крыху пазней да іх. А вось я бачу іншых арганізатараў. Добрый день, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Хацелі паразмаўляць з вами. Распавядзіце, чаму крыху зменены фармат акцыі, чаму сёння вырашана ісці яшчэ і да Кіеўскага скверу? Шлях будзе даўжэйшы, шлях будзе, скажем так, салідарны. Мы яднаемся з нашымі калегамі з кансерватыўна-хрысціянскай партыі, як это адбылося і ў Курапатах. У Курапатах, як вы ведаеце, мы разам перамаглі. Таму сённяшні чарнобыльскі шлях будзе адметны. І будуць таксама лозунгі «Свабоду палітвязням», «Свабоду патрыётам», таму што сядзяць людзі, якіх душа гарыць за Беларусь, сядзяць па турмах. І сёння будуць патрабаванні спыніць палітычны Чарнобыль. Мы разумеем, што для таго, каб спыніць будаўніцтва Астравецкай АЭС, трэба змяніць гэты рэжым. Дзякую вялікі. Паспрабуем паразмаўляць з людзьмі, чаму яны прыйшлі сюды. Добрый день. Гэта... Людзі баяцца пакуль што казаць, зараз падыдзем да кагосьці яшчэ. Добрый день. Гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Можете распавесці? Адварочваюцца. Добрый день. Прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Ці можаце нам распавесці, чаму сёння сюды прыйшлі? Ну як, сёння памятны дзень для ўсёй Беларусі. У 86-м годзе атрымалася вялікая бяда для нашага народа, вялікі жах, чарнобыльская катастрофа. Ну вось трэба помніць аб ёй. Як вы лічыце, ці дастаткова робіцца на дзяржаўным узроўні для таго, каб гэтая праблема сапраўды нейкім чынам вырашалася? Не, я лічу, што недастаткова, бо зараз будуецца Астравецкая АЭС, якая таксама прадстаўляе сабой пагрозу вялікую для нашай нацыі. Ну, вось. Што вы лічыце, што зараз неабходна зрабіць з Астравецкай АЭС? Ну, трэба як... Ну, я так не ведаю, ну, мабыць, які рэферэндум правесці. Для пачатку правесці рэферэндум усенародны. Ці згодзен народ з будаваннем гэтай станцыі. Дзякуй вялікі.
по порядку подойдите до хоругвы и до звона. Вітаю спадарства. Мы знаходзімся на праспекце Незалежнасці. Каля кінатэатру «Кастрычнік». Тут адбываецца акцыя, прысвечана чарговай гадавіне Чарнобыльскай аварыі. Ужо каля кінатэатра сабралася каля 300 чалавек. Вельмі шмат знаходзіцца міліцыі таксама. І тут, і на суседніх вуліцах. Вуліца Дарашевіча цалкам застаўлена аўтазакамі. Але людзей, якія прыйшлі сюды, гэта не палохае. Людзі прыйшлі з плакатамі. Жыве незалежная Беларусь, чарнобыльскі шлях. У гэтым годзе акцыя аб'ядноўвае ў сабе лозунгі, якія заклікаюць не забываць і пра Чарнобыль і яго наступствы, а таксама людзі заклікаюць звярнуць увагу на Астравецкую АЭС і спыніць яе будаўніцтва. Таксама арганізатары кажуць, што яны супраць палітычнага Чарнобыля і заклікаюць спыніць рэпрэсіі, якія адбываюцца ў Беларусі. Нагадаем, апошняя акцыя масавая, якая праходзіла ў Менску 25 сакавіка, скончылася брутальна. Вельмі шмат людзей было затрымана, але ўсё ж людзі прыйшлі. Мы зараз паспрабуем паразмаўляць з людзьмі, даведацца, чаму яны сёння сюды прыйшлі. Добрый день. Это прямая трансляция телеканалу Белсат. Хотели запытаться у вас, чему сегодня пришли сюда? Что для вас самое важное у час вот сённяшняй акции? Ну, прыйшоў, бо хацелось бы ушанаваць гэтую трагедыю, ну і нейкі прайсці гэты чарнобыльскі шлях. А важно для мяне, ну, цяжка вам сказаць, але зараз вось будуюць Астравецкую і што я могу сказаць? Вось была чарнобыльская катастрофа, і здаецца мне, некаторых людзей жыццё нічому не вучыць. Што на ваше меркаванне неабходна рабіць з Астравецкай АЭС? На маё меркаванне трэба б яе куды-небудзь падалі ад нас. Звернуць, перастаць будаваць, зруйнаваць што-небудзь. Не патрэбна нам. Так, энергетику падымуць, але якім коштам? А чаму вы супраць гэтай АЭС? Супраць? Ну, здаецца мне, што будзе так, як у Чарнобылі. І мне страшэнна, можна так сказаць. Дзякуй вялікі. Вельмі шмат супрацоўнікаў АМАП знаходзіцца і сярод людзей, і акаляюць кінатэатр «Кастрычнік», ды на суседніх вуліцах.
Зараз мы паспрабуем паразмаўляць з арганізатарамі. Добрый дзень, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Да, вітаю ўсіх. Хацелі запытацца ў вас, што ў гэтым годзе новага, якія можа быць лозунгі новыя і чаму вырашылі да гэтых новых лозунгаў прыйсці? Ну, ў гэтым годзе самы галоўны лозунг гэта адмена будаўніцтва новай Чарнобыльскай АЭС у Астраўцы. Таму што пасля гэтых скандалаў з рэактарамі, которых кідаюць, не так усталёўваюць, пасля таго, як гэта будаўніцтва распачалося з усімі магчымымі парушэннямі, у людзей яшчэ быў нейкі спадзеў, што ўсё ж такі ўлады спыняць яго будаўніцтва. Ну а на сённяшні дзень мы ўжо бачым, што нават рэактар збіраюцца ўсталяваць. І сёння, як ніколі, міжнародная супольнасць таксама выступае адкрыта супраць. Таму абаронім беларусаў ад другога Чарнобыля, гэта сёння асноўны лозунг, і сёння, я думаю, як ніколі у нас ёсць магчымасць нешта ў гэтым кірунку зрабіць. Як што датычна і радыяцыйнай бяспекі па ліквідацыі наступстваў Чарнобыльскай аварыі мінулай, так і абараніць Беларусь ад будоўлі новай атамнай электрастанцыі. Вы толькі што сказалі, што ў нас ёсць магчымасць. Сапраўды такая магчымасць ёсць, і ці верыце вы, што вось такімі акцыямі можна спыніць будаўніцтва АЭС? Ну, ведаеце, АЭС у нас будуецца ўжо 4 гады. Гэты праект, але толькі ў гэтым годзе актыўна міжнародная супольнасць і нашы бліжэйшыя суседзі Літва, Польша ўключыліся ў гэты пратэсны рух. Яны ўрэшце заўважылі тое, што АЭС пабудавана з усімі магчымымі, будуецца магчымымі парушэннямі. І гэта якраз заслуга тых актывістаў, якія робяць чарнобыльскі шлях, якія паміж шляхамі, паміж масавымі акцыямі пратэста вядуць камунікацыю з міжнароднай супольнасцю, вядуць працу ў Беларусі. Каб не было вось гэтага звона, хай ён можа быць, падаецца тут не гучным, але рэха яго адгукаецца і па Беларусі, і па наваколлі, то тады б, магчыма, і гэта будаўніцтва засталося незаўважанымі, і новая АЭС бы ўзнікла без всякіх праблем. А зараз супольнымі намаганнямі разам з высілкамі міжнароднай супольнасці ёсць магчымасць гэта будаўніцтва спыніць, прынамсі, ну, як мінімум, калі ставіць задачу мінімум, пракантраляваць яго да той ступені, каб зрабіць яго найбольш бяспечным. Ну, а ад жыхароў Беларусі, ад простых грамадзян залежыць ціск на ўладу знутры краіны. І чарнобыльскі шлях, ён мусіць стаць такім звонам, рэха якога будзе ісці весь год да таго, каб Беларусі сітуацыя гэта не змянілася да лепшага. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, гэта быў Віталій Рымашэўскі, старшыня партыі Беларуская хрысціянская дэмакратыя. Акцыя, якая праходзіць сёння, Я уже 2 года как не знаю, и надо спортом всем рассказывать. У меня было я нагадваю, што людзі пакуль яшчэ збіраюцца. Тут каля кінатэатра «Кастрычнік» павінен прайсці кароткі мітынг, павінна быць прынята рэзалюцыя, і ў 18:30 калона рушыць да Чарнобыльскай капліцы. Ужо там каля капліцы выстаўлена ачапленне. Арганізатары заявілі, што туды людзей не павядуць і пойдуць да Кіеўскага скверу. Бачым, што людзі прыйшлі з плакатамі, на якіх напісана «Час спыніць астравецкую пачвару». Атом мирный не бывая. Вымрем, как динозавры. Переходи на сторону солнца. Что построишь, то пожрешь. Не хочу, чтобы мое молоко было радиоактивным. Бачно, что активисты вырашили
выйсці ў касцюмах, вясёлых касцюмах, з гумарам падышлі да гэтай акцыі. Добрый день, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Хацела запытацца у вас, чаму вы вырашылі выйсці вось у такіх касцюмах? Ой, пятый раз, потому что мы здесь в Беларуси живем как в зоопарке, и пора выходить из клеток. И нас не слушают и не слышат. И мы уже давно говорим, что строительство Островецкой АЭС – это ужасно опасный объект, а в этом году, в прошлом году особенно такое количество инцидентов и технических нарушений, и установили поврежденный реактор, который, по свидетельству многих экспертов, если его запустят, рано или поздно обязательно приведет к тому, что образуется дефект в реакторе и может случиться авария, сравнимая с Чернобыльской. И ни в коем случае нельзя этого допустить, и нужно остановить строительство этого опасного объекта. Дякую вялікі, гэта была Ірына Сухій, зелёная сетка. А вы будете? Зараз мы бачым, што ўжо нешта адбываецца, ўжо пачалі выступаць, мы падыдзем да арганізатараў. Мы знаходзімся каля кінатэатру «Кастрычнік». Тут праходзіць зараз акцыя, прысвечаная гадавіне Чарнобыльскай аварыі. Ужо сабралася каля 400 чалавек, пачынаецца мітынг. Ужо беруць слова арганізатары. Як выбухнуў Чарнобыль. Але і дацяпер Беларусь терпіць гэты чорны боль. Зараз мы падыдзем да арганізатараў. Режим и Кремль пихают нам под самое сердце у Островец свою российскую запаволенага дзея. Забылися про слово из Библии, там, где третий анёл затрубил, и упала с неба великая зорка, и імя гэтай зорцы Полын. Няўжо не бачаць тых знакаў, якія адбываюцца вакол Островецкай будовы? Гинуть. Саму станцию поставили на разломах земной коры. Каля станции могильник сибирской язвы. Дорогие сябры, мы повинны сказать ясно и гучно: ці потребная нам атомная станция у Островцы, так ці не? Нет! Дорогие сябры, мы ведаем, что есть социальный, калі ў цэнтры и людей кидают у воронки Чернобыль. Калі беларускія патрыёты, гэта палітычны Чарнобыль. Калі з людзей, якія не маюць працы, забіраюць апошнія копейкі, гэта таксама палітычны Чарнобыль. И мы разумеем, что спыніць страшную будовлю каля Островца мы можем толькі тады, калі зменим гэты режим. И мы потребуем отставки! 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 Живи Беларусь! Живи Одещина! Татьяна Новикова. Добрый день, сябры, добрый день, поважанное господарство. Я буду говорить по-русски. Я представляю сегодня экологические организации Белорусскую партию «Зеленые». И
И сегодня мы вышли на Чернобыльский шлях для того, чтобы сказать трагедия сегодня продолжается, Чернобыль продолжается. На наших столах цезий, стронций, опасные радионуклиды. Дети, живущие в загрязненных зонах, на загрязненных территориях, продолжают болеть. Об этом говорят ученые. Последние данные, которые вчера были оглашены буквально, говорят о том, что заболеваемость детская растет, и она будет расти и ухудшаться. Сегодня мы говорим о том, что мы не хотим не только Чернобыля, но и Островца. Даже безаварийная атомная электростанция выбрасывает радионуклиды. Даже исправно работающие атомные станции фонят, они дают тот фон, который приводит к заболеваемости людей вокруг атомных электростанций. Что же творится сегодня в Островце? Его начали строить без архитектурного проекта. Один реактор уронили, второй реактор помяли, и через 2 года в этот помятый реактор будут загружать атомное топливо. Наши экологические организации, наша партия, может ли такой реактор, может ли такой корпус, который сегодня установили под Островцом, работать? Эксперты говорят, это русская рулетка. Сколько он проработает, неизвестно, потому что такой корпус устанавливать и запускать с таким корпусом реактор нельзя. У нас осталось 2 года, и этот проект встанет так или иначе из-за тех системных проблем, которые у него есть. Но лучше пусть он встанет без ядерного топлива. У нас осталось очень мало времени. Час спынять Островецкую подшвару. Живе Беларусь! Поднимаю руку солідарності разом на Чорнобильському шляхі. Дякую усім учасникам этой традиційної акції. Вельми важный кожний чоловік. Могут спинить только люди. Не людство, только коммунистичные влады. Раз злочинство якой, яшчэ шмат пакаленняў беларусаў будуць цярпець ад наступстваў чарнобыльскай катастрофы. Нялюдство ўладаў, якая пакінула людзей без належнай дапамогі, сам насып со сваімі праблемамі. Нялюдство ўладаў, якая зараз будуе насуперак досведу вучоных, насуперак здароваму сэнсу, насуперак усяму будуе на постчернобыльской Беларуси новую ядерную станцию в месцы абсолютно для гэтага непридатным. Гэта ўлада, якая зараз насуперак усялякаму здароваму сэнсу трымае гратамі людзей толькі простое, што яны ёсць патрыётамі Беларусі. Тая ўлада, якая на наше свято, на дзень волі супрацьбежных людзей выгнала цэлую армію. Нялюдству гэтай ўсёй улады, яе вар'яцтву мы можам супрацьставіць толькі сваю людскасць, а людзей могуць аб'яднаць толькі словы «Жыве Беларусь! Жыве!» Зараз має сказати слово
сказать, что в Литве, по сутности, не с чистого листа электростанцию, потому что была инфраструктура. Так, есть инфраструктура, есть и опыт, есть специалисты, и так далее, и так далее. Хранилище отходов отповедных. У Беларуси все с чистого листа, и отповедно расходы будут вельми. Але Литва при гэтым адмаўляецца ад проекта, а Беларусь націскае на гэты проект. Таксама для шараговых грамадзянаў гэта будзе абазначаць і змены, напэўна, абсталявання на электрычнае. Безумоўна, мы чулі ўжо і з вуст таго ж першага віцэ-прэм'ера Сямашкі і з другіх высокапоставленых чыноўнікаў, што ў нас сёння уже збытак электрычнай энергіі. Уже сёння. Без атомной электростанции. Коли ж такого монстра мы уведем, то ее будет тем больше, значно больше, чем нам потребно. Мы ведаем, что Литва 20 красавіка приняла закон о том, что она накладывает эмбарго на поставку электроэнергии, то есть она отмовляется отрымывать электроэнергию с атомной электростанции Островецкой, то возникает питание, куда мы ее будем девать. Значит, мы повинны ее 10 пристроить в Украине. А это значит, что отповедно будут переводить все на электричную там некую тягу, и отповедно придут до людей и скажут: давайте менять газовое обсталявание в ваших квартирах на электричные плиты, и это все будет за кошт простых людей. Але пры гэтым, калі мы выходзім да людзей, пытаем іх, то вельмі часта можна пачуць такі адказ, што беларусы атрымаюць энергетычную незалежнасць. Про незалежнасць наогул няма што казаць, таму што сапраўды краіна, якая атрымоўвае энергетычныя ресурсы з адной крыніцы, мы атрымоўваем па сутнасці 100% гэтыя ресурсы ў Расіі, і калі мы, скажем, 4-5 мільярдаў кубаметраў газа заменім на адпаведны эквівалент, значит, расійскага урана, там то паліва, для атомнай станцыі, то яка ж гэта незалежнасць? Наадварот, мы большую залежнасць улазім. Мы попадаем у технологичную залежность, у залежность еще на один вид энергетичного ресурса. Тому тут нема ніякай размовы весці, что мы станем незалежными. Вот коли мы бы атрымоўвали гэты ресурс энергетичный, скажем, там с Японии, Франции, ці еще з якой краін, то мы могли казаць, что вось сапраўды мы частку. То бок атрымоўваецца, што гэта такая дарога у пастку да расійскай акурат залежнасці. Таксама вяртаючыся да трагедыі чарнобыльскія, мы запыталі напярэдадні таксама пра гэтую трагедыю гаспадарства. Мы пачуем зараз выказванне Зянона Пазняка, які гаворыць пра тое, што адбылося, гэта генацыд беларускага народу. Слухаем разам. Існаванне ядзернай энергетыкі увогуле пастаўлена ўпершыню пад сумненне. Вось чаму ўся атамная сістэма ведомстваў ССР, якая напрасткі звязана з партыйна-урадавай структурай і з'яўляецца часткай гэтай партыйна-урадавай структуры Савецкага Саюза, адразу засакрэціла нават сам факт чарнобыльскай катастрофы. А потым і па сённяшні дзень усю дзяржаўна-партыйную палітыку вакол Чарнобыля падпарадкавалі інтарэсам атамных ведомстваў. Гэтым тлумачыцца і антыгуманнае дзеянне манапольнай дзяржаўнай медыцыны, і паводзіны КДБ, і КПСС, і ВПК, міністэрстваў і Саветаў міністраў. Праз 2 месяцы пасля аварыі з'яўляецца распараджэнне 3-го галоўнага ўправлення Мінздрава ССР аб засакрэчанні звестак пра аварыю, пра лячэнне і пра ступень радыеактыўнага паражэння персаналу, што ўдзельнічаў у ліквідацыі аварыі. У 1988 годзе Мінздраў ССР выдаў распараджэнне, згодна якога ўрачам забаранялася звязваць захворвання з радыяцыйным заражэннем мясцовасці ў чарнобыльскіх зонах. Выказванне выступ Зянона Пазняка ў 91-м годзе ў парламенце. І вось як гэта ўсё выглядала. Улады ўвесь час ужо тады укрывалі праўду. А вось сёння таксама улады хіба не ўсё гавораць беларусам? Безумоўна. Асабіста
Сувязь уже з'явилася. Зараз колона рушить ад кінотэатра «Кастрычнік» у бок вуліцы Сурганова. Мы бачым, што наперадзе колоны нясуць ікону Божай Маці ахвяраў Чарнобыля. Людзі традыцыйна звоняць у звон, каб нагадаць пра тую катастрофу, страшную катастрофу, якая адбылася 31 год тому. Людей становится ўсё болей. Нагадаю, што ўжо перакрыта метро Акадэмія навук. Сюды прыйшлі людзі з чырвона-белымі сцягамі і кажуць, што прыйшлі не толькі дзеля таго, каб узгадаць саму чарнобыльскую катастрофу і тое, што наступствы, якія пасля яе ёсць, але і праблемы, з якімі Беларусь сёння сутыкаецца. Гэта Астравецкая АЭС, супраць якой выступаюць удзельнікі акцыі супраць будаўніцтва. Але таксама удзельнікі выйшлі і з палітычнымі ды сацыяльнымі лозунгамі. Яны кажуць «не» палітычнаму Чарнобылю, заклікаюць спыніць рэпрэсіі, якія зараз адбываюцца у Беларусі. Вось мы бачым людзей сёння прыйшло, нягледзячы на тое, што ідзе дождж. Людзі крычаць прыйшлі з партрэтамі палітвязняў. Зараз людзі ўжо выходзяць на вуліцу Сурганова і будуць ісці ў бок капліцы. Людзі крычаць, бачым тут палітычныя і сацыяльныя лозунгі таксама гучаць на гэтай акцыі. Добрый день. Добрый день. Хотели, каб вы нам распавялі ў прамым эфіры тэлеканалу Белсат, чаму сёння вот вы ідзеце тут на пачатку колоны? Потому что амаль 31 год тому адбылася вельмі страшная катастрофа, і я прыйшоў, каб ахвяраваць памяць усіх, каго закранула гэта катастрофа, і сказаць сваё слово наконт Астравецкай АЭС. І што вы хочаце наконт Астравецкай АЭС сказаць? Я хочу сказаць, што не трэба будаваць другі Чарнобыль. Людзі кажуць, не трэба будаваць другі Чарнобыль. Усе, хто прыйшоў сёння на акцыю, выступаюць супраць будаўніцтва Астравецкай АЭС. Нагадаю, што яна будуецца са шматлікімі парушэннямі. Людзі крычалі «Жыве Беларусь!». Ну, как бы растягивалось так. Так вы тут заняли всю простору.
Добрый день. Добрый день. Прямая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Хацела, каб вы нам распавялі, чаму ў гэтым годзе вырашылі сумясціць лозунгі і дадаць таксама і палітычныя, і сацыяльныя. Ну, заўсёды, калі востра стаяць нейкія палітычныя праблемы ў краіне, то чарнобыльскі шлях уключае палітычныя лозунгі. Зараз мы бачым, у турме знаходзяцца беларускія патрыёты, таму гэтая тэма не можа не прысутнічаць тут. Бо все гэтыя пытанні, яны знітаваныя, гэта пытанні з выжываннем беларускай нацыі. І наступствы Чарнобыля, і тыя патрыёты, которые знаходзяцца ў турме, гэта все дзеянні скіраваныя на тое, каб вынішчыць беларускую нацыю. І гэтаму мы супрацьстаім. Чарнобыльскі шлях – гэта шлях да выжывання нацыі, і нацыя не можа выжыць, калі патрыёты будуць за кратамі. Таму гэта цалкам натуральна. Дзякуй вялікі, гэта быў Алексей Янукевіч. Мы ідзем па вуліцы Сурганова. Людзі нясуць ікону Божай Маці, ахвяраў Чарнобыля, ды звоняць у звон. Живее Беларусь! Добрый день. Добрый. Гэта прямая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Так. Распавядзіце, чаму вы сёння сюды прыйшлі і з чырвона-белым сцягам? Надоело терпеть все. Хотим перемен, хотим больше рабочих мест, больше зарплаты, больше власти народу. Поэтому вот выходим мирным путем, хотим перемен. Апошняя акцыя масавая, якая праходзіла ў Менску, вельмі брутальна была спынена. Ці не баіцеся падобнага сцэнару сёння? Ну, надеемся, что власти согласовали этот митинг, поэтому нас не будут задерживать. Поэтому надеемся на лучшее. Дзякуй вялікі. Спасибо. Распавядзіце, вам не страшна сёння ўдзельнічаць у гэтай акцыі? А чему мне страшно? Я вообще-то с Гомлю приехал. Вось распавядзіце, чаму вы приехали? Потому что много поплечников, много друзей у меня тут. И приехал с Гомля. Хотя у нас в Гомеле тоже ладится акция. Пошли сегодня на капличку наши активисты. Ну вот я решил приехать сам. Сюда на Гомель тоже меня хвалюет более, чем эту молодежь. Так что... А что менавіта вас хвалюе? Меня хвалюет, что еще одну бомбу нам под боком строят. Как бы себе у Дроздак где-нибудь построили. Ну, это все мои думки такие. А что хвалюет? Ну, просто надоело. Беспрацовье, жрать не хапая, по сметникам лазить тоже надоело. За что-то жить-то надо треба. А эти за их заробки, которые обіцянки-цацанки, они уже вот тут вот сидят. Мне надоело. За этих 2 рубля, которые у меня будет там вот день разликовывать, мне они не потребны. Я достойный взрослый мужик, громадянин своей краины. И хочу просто достойно жить, чтобы эти подлетки не ходили со стягом, а где-нибудь в офисах сидели и это самое вырастали житейские проблемы. А не такими справами, что ходить надо, ходить все требовалось. И вот вышли мы, Чернобыль, и 31-я годовина. Сами знаете, что Гомельщина моя вёска похована. Ее закопали в 88 году в Бартоломейку. Я вчера там был на могилках, не поверите, я плакал. Ну и все эти самые сверстники, 60-шестидесятники уже начали в землю ложиться. Что это, с добра, что ли? Это не с добра. Так что, девушка, велизная дякую, что взяли интервью. Вам таксама дзякуй. Я нагадваю, што гэтая акцыя дазволеная. Першапачаткова арганізатары хацелі праводзіць яе ад тэатру оперы і балету, але Менгарвыканкам забараніў, адтуль і прапанаваў праводзіць о 2 гадзіне ад Акадэміі навук, але потым
Мы знаходзімся зараз на вуліцы Сурганова. Людзі, якія ідуць у калоне, часцей за ўсё крычаць «Жыве Беларусь! Свабоду патрыётам!». Тыя людзі, з якімі мы размаўлялі у час 6, кажуць пра тое, што яны прыйшлі сюды з-за таго, што ім не падабаецца той сацыяльна-палітычны стан, у якім апынулася наша краіна. Таксама вельмі шмат хто кажа пра тое, што супраць таго, каб будавалі чарговую атамную бомбу, як так яны называюць Астравецкую АЭС. Ужо калона расцягнулася ад вуліцы скрыжавання вуліц Якуба Коласа і Сурганова і цягнецца па... Люди прыйшлі з бел-чырвона-белымі сцягамі. Тут вельмі вузкія ходнікі, таму калона вельмі моцна расцягнулася. Добрый день. Телеканал Белсат, хотели запытаться у вас, чему сегодня вы сюда пришли? Ну, тому что уже прихожу не первый год, вот другие, например, уже дорослые, и можно приходить, тому и приходжу. На жаль, сегодня не так шмат людей, вот, это самое дрэнное, але спадзяёмся, что все будет добро. Вот. Дякую вялікі. Зараз прыйшло каля 400 чалавек, дакладную лічбу мы назваць не можем, потому что мы не бачым, дзе заканчивается колонна. Ходнікі вельмі вузкія, частка людзей ужо праходзіць праз вуліцу Якуба Коласа, хваста колонны яшчэ не бачна. Таксама вядома, што зачынена ўжо метро Акадэмія навук, і шмат хто з тых, хто хацеў прыехаць сюды на метро, не змаглі своечасова далучыцца. Але таксама мы паразмаўлялі з жанчынай, якая не ведала, што сёння праходзіць акцыя, і калі пачула, што метро зачынена, адразу вырашыла сюды ісці, таму што ведала, што тут адбываецца нешта вельмі важнае. Ідзе дождж, але ён не напалохаў тых людзей, якія сюды прыйшлі. Бачым, што людзі прыйшлі з плакатам «Жыве незалежная Беларусь». Ды крычаць «Свабоду палітвязням». Свабоду палітвязням. Паўздоўж усіх ходнікаў стаяць супрацоўнікі ДАІ. Колонна пачала пераходзіць праз Якуба Коласа вуліцу. Ды ідуць, людзі ідуць з плакатамі «Свабоду палітвязням» ды фотаздымкамі. Давай, я буду страшно. Давай. Ще раз вітаю, хто долучився до нашої трансляції. Телеканал Белсат, Чорнобильський шлях, 2017 в окруженні таких приємних і Так, атомная электростанция, которая будуется у Астраўцы цяпер, ёсць адной з асноўных лейтмотиваў сённяшняй акцыі.
Але багато так само бачили ми і політичних лозунгів. Зрештою цікаво, чому люди сюди приходять. Ви прийшли чи просто мимо проходили? Ну мы пришли. І що тепер? Куди йдемо? Уперед. Уперед? Уперед. А з якої нагоди сюди прийшли? Ну, Чернобыльский шлях – это вельми доброе мероприятие. Потому что здесь люди могут сказать свое слово. А якое слово хотели бы сказать вы? Ну, вот все, что тут говорить, я с этим сгоден. Ну, мы, в принципе, в плане Чернобыльского шляха не очень, так сказать, расшаглены, да? И в первую очередь, ну, то есть это не значит, что мы не пытаемся ничего об этом узнавать, это значит, что мы как бы недавно влились в эту тему, вот. И в первую очередь мы вышли в поддержку тех, кто в этом разбирается и кто хочет что-то сказать. Зрозуміло, дякую, хлопці, удачі, а ми керуємося далі до наших звірят веселих. Ядерному взрыву! Нет, нет, нет! Нет АЭС Беларуси! Нет АЭС Беларуси! И не будет! И не будет! Нет АЭС Беларуси! Нет АЭС Беларуси! Нет АЭС Беларуси! Нет АЭС Беларуси! И не будет! Не хотим зверей и уродов! Против ядерных отходов! Не хотим зверей и уродов! Против ядерных отходов! Вітаємо, шановне господарство, Чорнобильський шлях 2017. Ми в окруженні таких пригожих і пушистих, приємних звірат. Гэта партия «Зеленая», да и экологичная розная организация, которая традиционно есть одним из завадаторов чернобыльских шляхов. Мы теперь находимся на этапе пересечения улицы Сурганова и Якуба Колоса. До концевого пункта нашего шляху это литерально 500 метров. Ну и давайте послухаем, что кажут наши звірати. Против ядерных отходов! Солнечному миру! Да, да, да! Ядерному взрыву! Нет, нет, нет! Телеканал Белсат, онлайн-трансляция «Чернобыльский шлях 2017», ну и кричалки наших звірат. Мы трошки подойдем наперед, поразмаўляць з тымі, хто сёння прыйшоў. На дадзены момант я бы ацэньваў гэта некалькі сотень чалавек. Так, надвор'е, якое ёсць, увесь дзень дождж. Ну і на агул з кожным годам, і гэта заўважаюць удзельнікі сёлетняй акцыі, ўсё менш і менш прыходзіць людзей. Чарнобыльскі шлях, магчыма, ўжо перастаў мець такую яркую палітычную афарбоўку, а магчыма, гэта ўсё адбываецца на фоне агулам пратэснай вясны і такі перапынак перад пратэстамі, которые маюць адбывацца ўжо 1 траўня. Неўзабаве малады хлопец з кока-колай. З якой нагоды тут? Ну, вообще-то я просто, честно, я буду по-русски разговаривать, просто по-русски плохо очень знаю. Вот. Ну, нахожусь тут просто, я вообще хочу спокойствия, чтобы в нашей стране было. Вот. И там уходите на акции протесту? Конечно. А як спокойствие можно досягнуть акциями протесту? А если люди будут, как говорится, разбираться, будут как-то что-то хотя бы, ну, что-то, как говорится, народ вообще должен быть свободным. Мы имеем право собираться, мы имеем право, как говорится, вот так вот пройти спокойно, тихо. Мы же ничего здесь плохого не делаем. Вот. Как говорится, ну, нам можно это все делать. Вот. Я за счет того, что просто в нашей стране было все тихо и спокойно. Я не хочу, чтобы у нас были какие-то проблемы в дальнейшем. Мы сейчас на самом деле, вот посмотрите, народ весь бедный. Зарплаты нету почти. Честно, я работаю официально, но за зарплату там 2-3 миллиона, ну, прожить это нереально. І тому використали Чорнобильський шлях як просто таку нагоду виказати, вивести своє міркування. Я хожу всегда везде.
Я буду ходить и буду против всего, чтобы в нашей стране было все тихо и спокойно. Вось меркаванне мы працягваем Чорнобыльскі шлях 2017. Телеканал Белсат працягвае свою трансляцыю з шэсця, которая ўжо цяпер знаходзіцца на этапе 70% выканання. Літаральна праз некалькі сот метраў ўжо будзе парк дружбы народу, а там побач і Чорнобыльская капліца, дзе мае все гэта завершыцца. Мы размаўляем з удзельнікамі, розныя прычыны, але збольшага гэта не толькі экалагічная катастрофа, якая адбылася ў 86-м годзе, ці будова атамнай электрастанцыі ОАЭС, як вось людзі пратэстуюць, але гэта таксама і палітычныя лозунгі. Гэта людзі проста выказваюць сваё палітычнае стаўленне да сённяшняй сітуацыі, удзельнічаючы ў гэтым мітынгу, а вы удзельнік ці проста міма праходзіце? Удзельнік. Ну і выходзіце з нагоды Чарнобыля ці з нейкай іншай нагоды? Больш з нагоды таго, што Чарнобыль адбыўся тады. Таму што я сам ліквідатар. Вы ліквідатар? Да. Быў у 86-м году там. Распавядзіце, можа, трошкі нашым гледачам? Як-то так атрымалася, што мяне прыхвацілі на рабоце адразу у военкамат і павезлі туды. Это было на пачатку, здаецца, на пачатку июня, не ведаю, как беларускую. Вось. І там быў амаль што паўгады. Займаліся на пачатку чысцілі вёскі, мылі там дамы, а потым гэта ўжо было немало сэнсу. Туды сталі будаваць там нейкія такія аб'екты для того, как прыязджалі наступныя ліквідатары. Ну я так разумею, той факт, што прайшло ўжо столькі год, а вы все роўна прыходзіце на такую акцыю. Я амаль што першы раз прыйшоў сюды. Але значыць, праблема не вырашана, і вы тады не вырашылі тую праблему. Я больш за таго, што строіцца Астравецкая, больш за таго выйшаў зараз. Вы не верыце, што ў бяспеку гэтага праекта? Абсалютна не веру. Просто читаю інтэрнэт, бачыш, як там все будуецца, мне гэта не падабаецца вельмі. Трэба нешта рабіць, не ведаю, што ли, што-нибудь сам буду рабіць. Хотя бы этой акции показать. Вы былі ліквідатар, багата ваших калегаў, сяброў, як дажылі до гэтага часу? Справа тым, што амаль што палова уже памерла. Вось. Не ведаю, как ты вот так у меня, что... Як ваше здароўе? Здаецца, так, более-менее нічога. Ну, такого нічога сур'ёзнага няма, дзякуй Богу. Вось. Ну, не ведаю, чым справа, так как-то непрыемна, конечно, что так мало людей, что так много людей загинуло с того часу. Зразумела, дзякую вам вялікі за меркаванне экспертнае фактычна. А мы працягваем нашу трансляцыю і неўзабаве зноў вернемся ў эфір. Так, ну мы ўжо, вось тут эколог сама падышла да нас, а мы вас шукалі. Колькі год ужо ходзім, просім уладаў, пачуйце нас, эколагаў, пачуйце нас, грамадзянскую супольнасць, не будуйце Астравецкую АЭС. Не обрыдла? Осталось 2 года. У нас осталось 2 года перед тем, как в реактор, который помяли на железной дороге, загрузят ядерное топливо. Я прошу прабачэння, вы коротко только тады прадстаўцеся спачатку. Меня зовут Татьяна Новикова, я координатор белорусской антиядерной кампании и член Совета общественного объединения «Экодом». Кроме всего прочего, я была в 2010 году ответственным секретарем общественной экологической экспертизы проекта белорусской АЭС. Уже тогда у проекта выявилось очень много проблем. Уже тогда, в 2010 году, мы говорили о том, что этот проект небезопасен. Сейчас все проблемы этого проекта нарастают как снежный ком. Начали строить реакторное здание до появления архитектурного проекта. Никто даже не может сказать толком, бетон какой марки заливали в фундамент. Затем начались все инциденты,
Пожалуйста, один реактор уронили, один корпус реактора уронили, второй корпус реактора соприкоснулся со столбом. Как утверждают эксперты, в том числе западные, в том числе канадские, американские эксперты, украинские в области атомной энергетики, которых мы спрашивали, мнение которых мы спрашивали по этому поводу, они говорят, что этот корпус реактора устанавливать небезопасно. То есть может случиться так, что он проработает какое-то время и случится авария, то есть он треснет. Может быть, ничего не случится, хотя вероятность этого невелика. Это выканание, я вас перебью, это проблема выканання вось беларускага і расійскага ці гэта пытанне, то бок это не в принципе про немірны атом гаворка, а просто кепскае выкананне. То бок іншымі словамі, каб гэта канадцы будавалі ці японцы, там няхай будуюць. Вы знаете, в Америке тоже происходит очень много случаев. Происходят случаи там, где есть так называемый мирный атом, там неизбежные аварии, катастрофы. Они происходили фактически везде. Даже безаварийно работающие атомные электростанции выбрасывают радионуклиды. Это и йод, это и стронций, и цезий. И сегодня уже доказано, что люди, которые живут вокруг атомных электростанций, даже если там не случается аварии, они болеют. Дети болеют. Я вас мушу перабіць, нам не трэба ўжо калегі перадаваць слова, а пакуль вот я не адпущу вас без пытання, ад якога пачынаў. Не абрыдга вось хадзіць і прасіць увесь час адно і тое ж з этой Астравецкай АЭС. Ёсць нейкая надзея, промень, дзе вы бачыце надзею, што прислухаются ці перестануць будаваць? Состоит в том, что рано или поздно этот проект должны будут свернуть. Рано или поздно. У него слишком много проблем. Рано или поздно атомную станцию остановят. Но пусть это случится лучше сейчас. Пусть лучше мы добьемся этого сейчас, до того момента, как топливо загружено в реактор. Потому что после того момента, как топливо будет загружено в реактор, до этого времени осталось 2 года, после того, как его облучат, это место станет опасным, смертельно опасным. И остановить атомную станцию, остановить эту стройку и проект уже реальной атомной станции будет тяжело, будет гораздо тяжелее. Дякую вам. Спадарня Тацяна была кіраўніца грамадскай экспертызы пабудовы атомнай электрастанцыі ў Астраўцы. Мы перадаем слово маёй калегі Вользе Чайчыц. Чуть-чуть нервы не дам. Ну, ты не споткнулся на поле, да? Дякую тебе. Я был... Натоўп ужо падышоў да гандлёвага цэнтру Рыга, засталося зусім крыху да плошчы Бангалор. Там каля капліцы мусіць адбыцца ускладанне кветак і запальванне знічак. Але мітынг праводзіць там не будуць. Арганізатары на гэты раз вырашылі далучыцца і правесці мітынг разам з КХП БНФ у кіеўскім сквере. Працягнуць шэсце туды. Нагадваю, што сённяшняя акцыя дазволеная ўладамі. Першапачаткова арганізатары хацелі, каб яна праходзіла ад оперы і балета, але Менгарвыканкам не даў на гэта дазвол, ды на пачатку прызначыў о 2 гадзіне збор удзельнікаў акцыі. Арганізатары ўсё ж такі змаглі угаварыць выканкам пайсці на саступкі. У выніку дазволілі праводзіць акцыю о 6 гадзіне. Яна там і распачалася. Але дойдзе толькі да капліцы, а потым пойдуць у кіеўскі сквер. Зараз вельмі людзі пераходзяць з аднаго боку вуліцу на другі, таму чакаюць адзін аднаго. Таксама на акцыі знаходзяцца прадстаўнікі беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы.
Добрый день, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Распавядзіце, чаму вы сёння вырашылі далучыцца да гэтай акцыі? А я кожны чарнобыльскі шлях выходжу, каб давесці да людзей, што стварыў гэта навала для ўсяго нашага народу, не толькі падзейнічала на людзей сваёй радыяцыі, але і той духоўны гнёт, які прыгнячае наш народ, лішае мовы і свайго менталітэту, того еўрапейскага менталітэту, как могли жить вы со всеми народами в одной звязці. Дякую вялікі. Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Ідзе дождж моцны, але гэта не спыняе людзей. Свободу! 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 Троху праходзім яшчэ не чакаем. Ну, 200 человек, 5 переходов, переход это тяжко зробить. Да что, они переходили по 40 человек, что ли, кожны? Зараз мы паспрабуем паразмаўляць з Вячеславом Сіўчыкам. Добрый дзень, гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. Вы ідзеце ў пачатку калоны, і я так разумею, што зараз... Стоп! Вы спыняеце. Чаму вы спыняеце? Справа в тым, што яшчэ не все люди змаглі перейсці праз светлафор, бо наша ўлада, як заўсёды, займаецца дробнымі пакасцямі. Это і дробязныя людзі ніколі момант свой не могуць упусціць. И тому мы не могли спокойно пройти, хотя ранее милиция была обязана, нават при коммунистах, робить все, как спокойно отбывали 6 демонстраций. И тому мы просто чекаем, покуль вось 5-я группа з нашей колонны перейде светлофоры. Больше того, у меня склалось ураження, что яны для нас специально еще подрегулировали на всякий упадок час, бо по 1,5 хвилины на этом скрыжевании, коли на машине мы ездили, я этого не бачу. Хацела яшчэ запытацца, плануецца таксама ісці ў кіеўскі сквер, але вот менавіта ад капліцы да самого сквера гэта ўжо недазволенае шэсце. Ці не думаеце вы, што ў гэты час могуць пачацца затрыманні? Абсолютно не думаем, что будет такой вариант подей, потому что заявники сёлетнего Чернобыльского шляха проинформуют людей, что Чернобыльский шлях закончится там, где есть загородки, бо не варто, каб нас туды загоняли. Группа пойдзе к каплицы, специально вызначенная, а люди так просто уже самостойно будут долучаться до дозволенного гарвыканкама митинга, які уже теперь отбывается в Киевском сквере. Як такового ніякого несанкціонованого шествия згодно з законодавством і близько не буде. Дякую вялікі. Свободу палец вязням! Свободу палец вязням! Свободу палец вязням! Свободу! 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 А зараз мы перадаем слово Алесю Залеўскаму. Далей ён будзе распавядаць, што адбываецца ўнутры калоны. Кого-нибудь бачишь, кого тут можно? Не бачу. Я хочу эту женщину. Зараз. Нету. Телеканал Белсат, ну и
зноў наша любімыя звярата, але мэта блізка, гэта некалькі сот метраў, мы будзем на парку дружбы народаў. Ідуць людзі, мокнуць, не прывыкаць на акцыях пратэсту. Дзякуй Богу, не дубінкі, таму можна і памокнуць. Ну і акцыя санкцыянаваная, наколькі мы ўсе ведаем, а таму нават вось такія мегафоны, гэта абсалютна тут дапушчальная, нават патрэбная справа. За гэта крымінальныя справы шыць не будуць. Добрага дня, вы тут міма праходзілі ці адмыслова прыйшлі на чарнобыльскі шлях? Трохи спазнілася, але ж адмыслова. Першы ваш чарнобыльскі шлях? Другі мой чарнобыльскі. А чаму так пачалі вы цікавіцца гэтай тэматыкай? Дарасла до гэтага, ведаеце. Нашчадкі спытаюць, а дзе вы былі, калі яно ўсё будавалася? А што вы рабілі? Ну, скажу, хоць 2 раза выйшла на мітынг. А вы дараслі да чарнобыльскай, вось асэнсавання чарнобыльскай трагедыі, ці... Каб выйсці да людзей. Бо неважна, гэта чарнобыльская тэматыка, ці гэта іншая тэматыка акцыі? Іншая, так я страчу працу чарнобыльская, але ж я з вами. Я прашу прабачэння, што вы казалі, вы страцілі працу? Не, я магу страціць працу, калі я іншая выйду на іншую. Я ж шла з працы і бачила, як там ехалі аўтазакі. І это ж... Карацей, чарнобыльскі шлях не страшна, бо это санкцыявана і дазволена. Так. Остального, ну, яшчэ не дарасла, да, каб мяне сцягнулі ў аўтазак. Ну, я спадзяюся, што не будзе такой патрэбы, і ўлада прыслухаецца да народа. Дзякуй вам. Дзякуй. Ну, а мы працягваем шэсце. Вось яшчэ адзін з прыпынкаў нашага шэсця. Як бачым, не разлічаны было, в прынцыпе, не разлічаны гэты шлях на падобнага кшталту мерапрыемствы. Людзі вось так, як я цяпер мусяць ісці, не змяшчаюцца на ходніках. Мерапрыемства, в прынцыпе, адбываецца в цэнтры горада, але чамусьці нас пасылаюць не праз цэнтр горада, там дзе шырокія ходнікі, а праз перыферыйныя вось такія вузенькія вулачкі. Ну і на перыферыю у выглядзе вось парка дружбы народаў. Некалькі соцень чалавек маршыруюць, нягледзячы на дождж. Як мы пабачылі, таксама перад намі выступала жанчына, што затое санкцыянавана, затое не будзе дубінак і аўтазакаў, а таму выказваюць сваё стаўленне. А вы? Прывітанне. Что вам рассказать? Расскажите нам, чаго мокнеце? Мокну, потому что 31 год тому я вельмі няўдала з'ездзіла да бабулі ў Хойніцкі раён і атрымала вельмі вялікую дозу радыацыі і пакутую дагэтуль ужо 32 гады. Моя бабуля жила ў Хойніцкім раёне, дзярэвня Звіняцкая, і адразу пасля Чарнобыля яна памерла. Я амаль што не памятаю. Я прашу прабачэння. Зараз пабудзем, вы вводзіце ў эфір, добра, з намі разам? Зараз, секундку. Зараз я па-новаму буду пытаць. Все, просто будем размаўляць ісці. Як вас зовут? Я Олесь. Так, ще хвилинку погуляем и після поразмовляем. А вы сами из Менска? Я сама, как вам сказать? А, с Хойницкого района вы казали? А теперь у Менску живете? Года, но после того, как я, получается, туда заразилась, я болела, мне сказали, что чтобы ребенок привезти его на юга. Я 60 лет была на море. Все, не рассказывайте.
Раз. Може велика адлегласць. Раз. Чуваць? Телеканал Белсат, Чорнобыльский шлях, Олесь Залевский. Еще раз вітаю господарства, хто долучился до нашей трансляции. Мы уже хутко наближаемся до концевой меты, каплицы, але дождь не спыняется, ну и мы крочим далей. Побач со мной, шановная жанчына, вы мокнете так само разом с нами. По какой причине? По той причине, что 31 год тому я вельмі няўдала поехала до своей бабули со своими батьками. І атрымала вельмі вялікую дозу радыяцыі у вёсцы Хонінскага району. Вёска... Ой, я что-то разгубилась. В Хонінскім районе. В Хонінскім районе, да. 50 километров от мяжы з Украінай, ну, і ад ЧАЭС, напэўна. Вось. Мы поехали, быў вельмі цудоўны дзень, мы поехали до бабулі, привезли ўсіх внукаў, якія на той момант уже паспелі нарадзіцца. І ніхто нічога не ведаў, ніхто нічога не казаў, мы хадзілі на рэчку, мы там бабулі на агародзе гуляліся, а потым дзён праз 10 прыйшоў фельчар і сказаў, што трэба піць йод, і што нешта там узарвалася. Ну, а потым ўжо ўсе наступствы мы дагэтуль пакутуем. Якія наступствы? Ну, брату вынайшлі рак щитавідкі, удалілі яму. У мяне таксама шмат всякіх захворванняў. Бабуля памёрла адразу, ну, праз пару гадоў ад анкалогіі. Дзедуля памёр, я амаль што не памятаю іх, толькі па фотаздымкам. Вось, і мне вельмі не хочацца, каб гэта гісторыя паўтарылася, і каб мои дзеці і мои, калі я дажыву, унукі засталі такой жах у Беларусі сучаснай. Вы страцілі блізкіх, столькі год прайшло, і у вас, вы скажаце, самі балячкі, неяк гэтыя балячкі вылечваюцца, дзяржава неяк дапамагае. Ведаеце, калі гэта ўсё сталася, нам выдалі такія пасведчанні чарнобыльцам. І першы час якісьці была якась падтрымка, якісь лекі, можна было ездзіць у санаторый, але потым там, я не памятаю, з якога года гэта все убралі. І так как мы не былі прапісаны там у гэтай вёсцы, а былі прапісаны ў іншым месцы. Ну, цяпер вы без дапамогі. Без дапамогі, так. Гэта ўжо лічыцца у нас цезій, стронцый разлагаецца указом президента в нашей краіне. Поэтому уже лічыцца, што все чисто и все как бы ни на что не уплывае. Чорнобыльский шлях 2017, онлайн-трансляція телеканалу Белсат. Як бачимо, удзельнікі сёлетняга 6 розныя, ну але бяда чарнобыльская, яна яшчэ дае пра сябе знаць і смерцямі, хваробамі ды іншымі ахвярамі. Вось, ну мы стаім ужо на прыпынку, перад намі парк дружбы народаў, літаральна там у некалькі, там колькі 100 метраў, ну і побач ужо чарнобыльская капліца. Мы знаходзімся ў хвасце калоны, дзе і эколагі, і ахвяры, і ліквідатары ЧАЭС мы паразмаўлялі. Што дзеецца на пачатку калоны, перадаю слова Вольцы Чайчыцы.
Мы зараз знаходзімся на плошчы Бангалор у пачатку калоны. Перад калонай ідзе вялікая група амапаўцаў, а побач на праезнай частцы стаяць ужо два бусы без нумароў, без запазнавальных знакаў. Менавіта на такіх бусах часцей за ўсё і адбываюцца затрыманні. Хутчэй за ўсё там знаходзяцца супрацоўнікі міліцыі, якія таксама апрануты ў цывільнае. Бусы, калі іх пачалі здымаць, крануліся з месца і едуць на пачатак калоны. Мы таксама будзем іх суправаджаць, каб глядзець і паказваць вам, што адбываецца, ці будуць сапраўды гэтае затрыманне, ці гэта проста перасцярога. Справа ў тым, што акцыя дазволена толькі да капліцы, а ўжо да Кіеўскага скверу кожны будзе перасоўвацца у індывідуальным парадку. Арганізатары не нясуць адказнасці за мерапрыемства. Я бачу, на пачатку сабраліся і машыны ДАІ, якія таксама едуць па праезнай частцы на самым пачатку калоны, побач з калонай. Бус увесь час спыняецца і чакае, пакуль калона да яго дойдзе. Добрый день. Добрый день. Распавядзіце, чаму сёння вы сюды прыйшлі? Ну, что я скажу, я против того, чтобы строилась Островецкая АЭС, и мы вельми это, ну, за это самое забеспокоены, что строится, и нам прожили мы вот эти 31 год после Чернобыля, и нам вельми это, ну, тяжко, что вот так атрымалася, что на Чернобыльской АЭС вышла этот узрыв. А як вы лічыце, ці пачуюць вас улады, ці могуць прыслухацца да голаса народа і спыніць будаўніцтва? Я думаю, што яны не пачуюць нас, но будзем надежда, як кажуць, умираюць апошняй. Тому будем на Бога, бо нас ні улада не хоче чути, ні олігархи, ніхто не допомагає бідному нашому народу. Так, ні замежа. Як бачым, усе, хто прыйшоў на гэтую акцыю, выступаюць супраць будаўніцтва Астравецкай атамнай электрастанцыі. Зараз мы паразмаўляем з праваабаронцам Натальей Гарачкай. Добрый день. Привітання. Можно сюды трошечки вас? Распавядзіце, чаму вы сёння, з чым вы сёння сюды прыйшлі? Я прыйшла з партрэтам Сергея Стрыбульскага і яшчэ аднаго патрыёта, якія зараз у застенках нашага лукашэнаўскага рэжыма. А вось я лічу, што гэта справа сфабрыкавана не толькі нашим КДБ, колькі расійскім ФСБ, таму што патрыёты больш как бы
з'являються пагрозай больш ужо не для рэжыму Лукашэнкі, бо рэжым уже пашатнуўся і зараз зваліцца сам. А яны з'яўляюцца большай пагрозай для акупантаў з РФ, якія гатуюцца захапіць нашу радзіму. І ўсё робяць для таго, каб мы былі слабыя. Таму вось гэтыя хлопцы, сапраўдныя патрыёты, яны зараз у кратах. І вось таму мы і выйшлі з іх партрэтамі і будзем бараніць іх, і будзем іх вызваляць, бо гэта наша надзея на нашу незалежную Беларусь. Дзякуй вам вялікі. Як бачым, сюды людзі прыйшлі не толькі тыя, хто занепакоены праблемамі Чарнобыля, Астравецкай АЭС, але і палітычнымі да сацыяльнымі праблемамі, якія адбываюцца ў нашай краіне. Добрый день. Добрый. Это прямая трансляция телеканала Белсат. Расповедите, вы чему сегодня сюда пришли? Ну, я уже отказываю от этой телекомпании. Я сам удельник ликвидации по наступству аварии с 86 года. Там ухожу, вот, амаль кожный год. Як ліквідатор, розповідайте, ці ёсць зараз для вас нейкія, я не ведаю, ці дапамагае нейкім чынам дзяржава вам і ці адчулі вы на сабе наступствы у плане здароўя, можа быць? Не, апошнім часам нічога не робіцца для ліквідатараў, тому что держава махнула рукой на их. Мне так здаецца. Так, такі мой адказ. А пра наступствы у плане здароўя? Ну, наступствы трэба ехаць у Бураўляны, глядзець дзіцячы хоспіс і ўсе наступствы відаць. А як учора глядзеў па тэлебачанні, што цераз 7-е пакаленне толькі гэта даб'ецца яшчэ больш. Калі пойдзе генная мутацыя, тое, сёе, то яшчэ пабачым, якія будуць наступствы. Так мне здаецца. Дзякуй вялікі. А мы ўжо падыходзім да Чарнобыльскай капліцы. Як бачым, тут стаіць ачапленне, праз якое праходзяць людзі, каб каля капліцы запаліць знічкі. Написано «Милиция, проход заборонены». Людзі ўжо падышлі да Чарнобыльскай капліцы. Зараз пакуль чакаюць, калі ўся калона дойдзе.
Зараз мы знаходзімся каля чарнобыльскай капліцы ды каля помніка ахвярам Чарнобыля. Арганізатары пакуль чакаюць, калі збяруцца усе удзельнікі акцыі. Калона вельмі моцна расцягнулася, таму чакаць даводзіцца. Людзі стаяць тут з плакатамі, потым тут павінны ускласці кветкі ды запаліць знічкі. А за самой каплічкай, як бачым, стаяць аўтазакі, бусікі, якія без нумароў, некаторыя з іх з нумарамі, але з супрацоўнікамі міліцыі. Пачынаецца малітва каля чарнобыльскай капліцы. Удзельнікі пачалі маліцца. Як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо твоё валадарства і моц і слава навекі. Амінь. Хвіліна маўчання па ахвярам Чарнобыльскай катастрофы. Толькі што адбылася хвіліна маўчання, і цяпер зноў бяруць слова арганізатары. Яшчэ раз падзякаваць вам усім за тое, што прыйшлі, за тое, што не спалохаліся такога неспрыяльнага надвор'я, каб ушанаваць памяць ахвяраў Чарнобыля і каб адзначыць гэтую сумную гадавіну. На гэтым наше мерапрыемства скончанае. Тыя, хто жадае, могуць ускласці кветкі, знічкі да знака ахвярам Чарнобыля. Яшчэ раз дзякую вам всім за ўдзел. Арганізатары, прашу зняць бейджыкі. Мерапрыемства скончанае. Зараз мы знаходзімся каля чарнобыльскай капліцы. Арганізатары заявілі, што акцыя ўжо скончаная. Самі арганізатары здымаюць свае бейджы. Гэта значыць, што далей не нясуць адказнасць за мерапрыемства. Але Павел Северынец толькі што сказаў, што тыя, хто хоча, можа працягнуць шэсце. Гэта ўжо не ў рамках акцыі да Кіеўскага скверу. Там партыя там ладзіцца таксама мітынг, які дазволены ўладамі. Пакуль што бачым разгубленасць, частка людзей не ведае, куды ісці. Некаторыя ускладаюць кветкі ды знічкі, некаторыя збіраюцца ісці ў Кіеўскі сквер. Добрый день, распавядзіце, чаму сёння сюды прыйшлі? Чаму я пришла сюда? Вы в прямом эфире телеканала. Может, вы расскажете? Давайте, это прямая У нас трансляция. дети в тюрьмах. Мы будем ходить на все акции, которые только будут. Мирные, немирные. Наши дети в тюрьмах под предлогом борьбы с наркоторговлей.
Молодежь, 13 тысяч человек, молодых людей сидит в тюрьмах Республики Беларусь. А мы матери и жены этих детей. Вот и все, нам ничего не остается. Просто присоединяемся ко всем акциям и рассказываем про свою боль. И будем это делать до тех пор, пока детей не выпустят из тюрем. С чем вы не згодны? Чему вы не згодны, что детей посадили? За что их конкретно посадили? Леночка, скажи. Детей, в общем-то, садят ни за что. Когда пришло вот это вот декрет номер 6, ужесточение, вот, наши дети попали просто в эту мясорубку. Когда начало 2000-х лет наших детей и многих детей в Беларуси показали какие-то спайсы, какие-то наркотики, типа они легально... Телеканал Белсат, онлайн-трансляцыя з чарнобыльскага шляху, які нібыта ўжо меўся быць і завершаны. Прынамсі, такія былі першапачатковыя планы арганізатараў прыйсці да чарнобыльскай капліцы і тут зарганізаваную згладзіць малітву за ахвяраў чарнобыльскай трагедыі. Аднак, як мы бачым, натоўп упэўненым крокам выходзіць адсюль і кіруецца далей. Куды далей? Кіеўскі сквер. Гэта другі дазволены ўладамі маршрут сёлетніх урачыстасцяў, якія дамагліся адмен гарвыканкама прадстаўнікі КХП Беларускага народнага фронта. Некалькі сотень чалавек, прынамсі, ужо туды накіравалася. Зараз мы запытаемся, каб не злавіць выпадкова журналіста. Вы ж не журналіст, вы ўдзельнік, я так разумею. Так. І куды цяпер? Дадому. А мы все падумалі, што ў кіеўскі сквер ідзеце. Не, на жаль, не маю часу, спешу да хаты. Ну, але акцыю адбылі, малітву прамалілі. Так, да. Ну і калі пабачымся наступным разам? Не ведаю. Будем наблюдаць за навінамі, чытаць. Так, ну і заклікаю да таго ж самага і нашых гледачоў, толькі рабіць гэта праз старонку belSat.eu ці цягам нашых эфіраў, праз спадарожнік. Мы пакуль што ж далей апытваем, людзі скіроўваюцца далей у кіеўскі сквер ці ўжо дадому? Уже дадому. Куды? Грэцца. Грэцца. Перадаю слово Вользе. Зараз мы ідзем каля чарнобыльскай капліцы. Мітынг ужо скончыўся, людзі адсюль пачалі разыходзіцца, але мы спрабуем, будзем ісці далей з тымі, хто вырашыў ісці да кіеўскага скверу. Арганізатары ўжо не бяруць адказнасці за гэтую акцыю, і таму зараз магчымыя затрыманні, як бачым, вельмі шмат людзей у цывільным, шмат таксама міліцыі, супрацоўнікі ДАІ. Пад'язджаюць міліцейскія машыны і машыны супрацоўнікаў ДАІ да дарогі. І цалкам магчыма, што менавіта на гэтым этапе будуць затрыманні. Таксама мы бачым, што едзе вельмі вялікая колькасць аўтазакаў. 5 аўтазакаў з людзьмі, якія накіроўваюцца ў кіеўскі сквер. Тут няма дазволу на правядзенне акцыі. Мітынг дазволены толькі ў самім парку. Мы накіроўваемся за людзьмі, будзем сачыць за тым, што будзе далей адбывацца. Добрый день, скажите, вы вырашили идти далее до Киевского скверу? Ну так, вырашили идти. Ці не страшно, вот бачите, что едут аўтазакі, вельмі іх шмат, не боитеся затрымання? Чому вот зараз вы туди йдете? Ну, справа в том, что там же была дозволена акция в Киевском сквере. По-перше, а по-другое, ну мы же привыкли, что аўтазакі усюды там, где мы.
А по-друге, ми зараз з собою ні з тим, ні плакати, ні стяги ми згорнули. Як би себе, за що? Питання. Люди кажуть, што не баяцца, яны згарнулі пакуль што сцягі, плакаты і ідуць проста ў індывідуальным парадку ў бок кіеўскага скверу, дзе адбываецца дазволеная ўладамі акцыя. Бачым, што побач з людзьмі ідуць супрацоўнікі міліцыі, таксама вельмі шмат людзей у цывільным, якія выглядаюць не як удзельнікі акцыі. Добрый дзень. Распавядзіце, чаму вы вырашылі далучыцца да ўдзельнікаў акцыі, альбо гэта вашая праца? Адзін з супрацоўнікаў паспеў мне усміхнуцца, але даваць каментар адмовіўся. Добрый день. Распавядзіце, чаму вы вырашылі ісці далей у кіеўскі сквер? Ни разу не участвовал в подобного рода акциях. Увогуле ў акцыях пратэсных не ўдзельнічалі? Я смотрел ваши передачи, так сказать, на YouTube-каналах. Зараз гэта прамая трансляцыя тэлеканалу Белсат. С экрана, да, канала. Ці не страшно вам удзельнічаць? Страшно, так акция же разрешенная. Чего бояться-то? Кстати, предыдущая, если не ошибаюсь, на 25 числа тоже была разрешенная. Вот. Так, а чаму ўсё ж таки на гэты раз вы вырашылі прыняць удзел упершыню? Как вам сказать? Ну, по личным мотивам, и, как говорится, вот он, 26 апреля, да? Вот, чтобы будущее поколение как бы сами по себе Уздоўж людзей, якія ідуць па ходніках, праязджаюць аўтазакі, праязджаюць бусы без нумароў, праязджаюць машыны супрацоўнікаў ДАІ. Вельмі шмат ідзе побач з людзьмі, супрацоўнікаў міліцыі, а таксама людзей у цывільным, якіх апранутых у аднолькавую вопратку. Добрый день. Добрый. Прямая трансляция телеканалу Белсат. Распавядзіце, ці не страшно зараз вам, калі побач з вами ідзе столькі міліцыі? А чого бояться? Гэта яны нас бояться. Ці не думаеце, што могуць быць затрыманні? Могуць, конечно. А зараз акцыя, якая праходзіла, дазволеная, тая акцыя, куды вы зараз ідзеце, таксама дазволеная. Але, як вы думаеце, могуць быць усё ж затрыманні ці не? Конечно. Им без розницы, дозволенное ці не. Атрымліваецца такая сітуацыя, што людзі падзяліліся на невялікія групкі, і кожную групку суправаджаюць супрацоўнікі міліцыі. Таксама никто не машет. Это не разница. Сопротивление, реализм никто не сопротивляется еще в России.
Пакуль што немагчыма сказаць, колькі людзей вырашыла пайсці да кіеўскага скверу, таму што усе падзяліліся на невялічкія групкі, хтосьці ідзе праз двары. Кожную групку суправаджаюць супрацоўнікі міліцыі. Уздоўж дарогі таксама едуць міліцэйскі транспарт, едуць аўтазакі. Да таго ж вельмі шмат светлафораў, якія прыйшлось пераадольваць удзельнікам сённяшніх мерапрыемстваў. І гэтыя светлафоры таксама падзялілі людзей. Как бы, знаешь, Малый, вот это как вишенка, знаешь, дополняет коллекцию. Потом пресс-служба МВД сразу. Так пресс-служба МВД... Добрый день. Добрый. Телеканал Белсат. Ведаю. Распавядзіце, чаму сёння вот вы прыйшлі сюды і ці не страшна вам? Ну, страшно не было, покуль не заўважили микроавтобусы без номеров. Вот ось гэта страшно, і два аўтазакі, якія наперад поехали. А так не, мы уже свое отсядели, уже не страшно. Уже только жарт, весело. Але сегодня не хочется сегодня садиться на Окрестина. Але вы готовы, калі раптам будуць затрыманні вот до гэтага? Готов к чему? Что вас могут затрымаць? Сегодня не готов, але 26-го был готов. Нас тогда на Минском. Сколько вам тогда дали? Нас тогда затрымали, получается, для Немиги, да. И это было воскресенье, нас держали до понедельника, а потом был суд. Ну и дали мне 30, моим сокамерникам 40. А вы тогда все разом удзельнічалі, альбо уже у камеры познаёмились? Не, мы все разом. 25-го и уже 26-го выходили, ведали, с кем будем идти. И вот, и теперь ходим разом. Дякую вялікі. А вось зараз мы паспрабуем паказаць, колькі машын супрацоўнікаў міліцыі, супрацоўнікаў ДАІ, аўтазакаў знаходзіцца побач з кіеўскім скверам. Таксама проста аўтобусы стаяць, у якіх знаходзяцца міліцыянты. Нагадаю, што апошняя масавая акцыя, якая праходзіла ў Менску, была брутальна разагнана. Людзей пры затрыманні проста збівалі. Затрымалі вельмі вялікую колькасць людзей. Паглядзім, што ж будзе адбывацца сёння. Проста для застрашэння. Тут стаіць уся гэтая тэхніка, альбо ў іх ёсць план разгону таксама. Супрацоўнікаў міліцыі. Старый, давай так. Ну что, чули нас про аўтазакі? Мы тут находимся, и сквер за нами. Телеканал Белсат, мы працягваем онлайн-трансляцыю з чарнобыльскага шляха 2017. Асноўная яго частка завершылася агульнай малітвай каля чарнобыльскай капліцы. Пры гэтым мы цяпер знаходзімся каля іншага месца,
каля сквера кіеўскага, і тут прадстаўнікі КХП БНФ, таксама атрымаўшы дазвол на мітынг, прыцягнулі частку удзельнікаў чарнобыльскага шляха, каб працягнуць вось гэтыя сённяшнія урачыстасці менавіта ў гэтым месцы. Чаму мы знаходзімся менавіта цяпер тут, а не ў самім скверы? Таму што калі гучала чарнобыльская малітва каля капліцы на літаральна некалькі хвілінаў таму, мы пабачылі толькі адзін аўтазак і здзівіліся, што адзін аўтазак это нават для беларускага званка прывозяць першы званок у школе, і то ён мусіць там стаяць. А тут мы пабачылі каля кіеўскага сквера ўжо цэлы шэраг аўтазакаў, ну і сініх бусікаў. І хоць, нагадаю, мерапрыемства пры гэтым санкцыянаваныя, але ціск з боку праваахоўнікаў так званых, з боку АМОНа, з боку людзей у цывільным усё роўна прысутнічае на ўсіх удзельнікаў сёлетняй акцыі. Яшчэ раз нагадаю, акцыі цалкам дазволенай. Мы застанемся тут, ну і калі што, будзем працягваць трансляцыю. Ось, а пакуль мы назіраем за аўтазакамі, нічога ў гэтым прыемнага няма. І дзякуй Богу, пакуль нічога вакол іх не адбываецца, таму перадаю слова Вольцы Чайчыцы на скверы. Ну і там пачуеце пра працяг сёлетніх урачыстасцяў чарнобыльскага шляха 2017. Машинка. Зараз мы знаходзімся ў кіеўскім скверы. Сюды удзельнікі акцыі прыйшлі, таму што тут таксама дазволеная акцыя, якую праводзяць КХП БНФ побач з месцам правядзення, побач з мітынгам. Ужо вельмі шмат знаходзіцца аўтазакаў, аўтобусам з супрацоўнікамі міліцыі. Таксама тут на мерапрыемствы міліцыя шмат. Як бачым, на плошчы знаходзіцца каля 250-300 чалавек. Людзі стаяць з плакатамі і прамаўляюць словы. Мы паспрабуем зараз падысці ды паказаць, што адбываецца на самім мітынгу. Достойно на своей землі, то у нас немає іншого шляху. Тільки один шлях – наша вольна Білорусь. Тому на вольній Білорусі і живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Так. Дякую, Ігор. Дорогі люди, пам'ятаємо, до нас прийшли люди, зробивши великий чорнобильський шлях, не глядячи на дощ, долучилися до нас. Аплодисменты повидаем их. Моцний наш белорусский народ, шановне господарство, моцний. Я хочу нагадать так само, вот коли глядишь на карту забруджування нашей Беларуси, по-перше, ми побачили, ми, депутати Верховного Совета 12-го скликання, на так званих слуханнях, закритих у парламентській залі. Що було сказано тоді науковцями? Що ми довідалися? Многие речи до этой поры фактично не разнокречены. Доведалися, что коли вложена пляма плутония не чорнобильського походження. Доведалися, что Полесье было забружено ще до Чорнобиля. Доведалися, что Могилевщина стала отручена Чорнобилем радіацією, дякуючи у двокості от гэтым русским летчикам.
Я кажу русским, я не себе. Я повторяю слово Лужкова. Журналисты, порубьтесь, пошукайте. Выступ Лужкова на святковании 85-летия Москвы. И он тогда сказал: слава русским летчикам, які вирятували Москву, осадивши облоки. А куди осадили? А людям тим, на яких осадили, хоть слово сказали? Хотя бы сказали бы, на вас отрута варится, зачините в окна, привейте профилактику йодную, не выходите хотя бы 3 дня. Ничего. Москва нас, белорусов, за людей не лечила. Наоборот, все деньги были накированы на наше знищение. Полесье забруджене випробуванням ядерної зброї. Ну так льос дає. Мел гутарку колись з одною жінкою. Коли зараз у Чорнобилі було 10 годиків. Каже, привезли нас дітей оттуль, з-под Микашевичу, на проверку в Минск. И лекари здивляются, что за дело такое? Гэтые дети з не Чорнобильской зоны назапасили в своем организме бикарелев больше, чем те практично коли самого Чорнобиля. А причина была в тем, что с самого народжения гэтые дети с молоком, с ягодами, с продуктами отрымливали гэтую радиацию. И московская влада молчала. Московская влада гробила детей, гробила наш народ и гробит теперь. Дорогие люди, я звертаюся до вас. Московская влада есть ворогом нашим. И она сегодня тримає свой, это халуйский режим, який робить сельськогосподарчої праці на Чорнобильській землі, оттуда йдуть продукти на всю нашу територію. Був випадок у моєму житті відносно недавно. Їхали ми у Київ, була там християнська конференція, і коли межі з Україною вийшли, ну, як кажуть, санітарний припинок. І стоїть шильда «Велика радіація у лісі». І попач рунь, жито зелене. Я звертаюся до одного чоловіка, який ближей святих пастор, христианин. Пожалуйста, як, що це таке? Як же тут може бути? Тут правда така велика радіація? О, велика. Слухайте, так я ж кажу, мел слово під час парламентских слуханий от науковців, які сказали, що при такій радіації бесплодность у людей бывает. Наступство страшенное. Так он каже, так и есть. У этой весты все мужчины бесплодные. И это там шаленая радиация. Садят жито, все это растет. Вот что значит чужий режим. Дорогие люди, до нас пришли, долучились белорусы, які пройшли шлях. Я прошу, митинг наш уже має как бы подвести до конца. Я прошу все ж таки, как было сказано слово тих людей, які пройшли шлях, і після этого ми зачитали резолюцію. Господар Павел Северинец, коли ласка, запрошаю, вітаємо аплодисментами. Дякую, Лікі. Дякую, дорогі сябри. Сапраўды, ёсць Чорнобыль радыацыйны, але ёсць Чорнобыль і палітычны. Калі на наш святы дзень 25 сакавіка мы убачылі чорны ад спецназу горад, мы убачылі, як людзей хапаюць і цягнуць у аўтазакі, мы зразумелі, што гэты Чорнобыль нікуды не хаваецца. Мы разумеем, што гэты рэжым не звяртае ўвагі нават на Божыя знакі. Таму што гінуць на будоўлі на Астравецкай АЭС людзі, таму што паставілі станцыю на разломах зямной кары, таму што б'юць гэты рэактар то аб слупы, то аб зямлю, і таму што побач з рэактарам цяпер ужо стала вядома магільнік сібірскай язвы. Не глядзяць на гэта, не чуюць, як Господ кажа, спыніцеся, не рабіце другога Чорнобыля. Але адначасова
гэты рэжым. Зараз мы знаходзімся ў Кіевскім скверы. Тут праходзіць мітынг, які арганізавала кансерватыўна-хрысціянская партыя БНФ. Тыя, хто ўдзельнічаў у шэсці, таксама далучыліся, і зараз словы прамаўляе Павел Севярынец. Мітынг ужо падыходзіць да завяршэння. Яшчэ некалькі выступаў, і людзі будуць разыходзіцца. Але ёсць небяспека затрыманняў, таму што тут знаходзіцца каля 200 чалавек, але вельмі вялікая колькасць міліцыянтаў. Мы будзем паказваць тое, пра што выступаюць, што кажуць удзельнікі, але таксама будзем кантраляваць усю сітуацыю. Мы з вами разумеем, дзеля таго, каб спыніць будаўніцтва Астравецкай АЭС, каб спыніць палітычны, усё яшчэ працягваецца дождж, сацыяльны Чарнобыль, нам але людзей гэта не спыняе. гэты рэжым. Мы, беларусы, верым у гэта, можам, і мы пераможам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Людзі выступаюць супраць палітычнага Чарнобыля, і таму лозунгамі сталі «Жыве Беларусь, незалежнасць». Што, беларусы? Зробім свою справу беларускую? Зробім. Программу почитайте, яднайтеся, вольную Беларусь ствараем, рушим до перамоги, рушим до життя. Шановне господарство, мы подрыхтовали резолюцию нашего митингу, дозвольте ее зачитать. Резолюция митингу 31-х годах катастрофы на Чернобыльской АЭС. Мы, удельников митингу, заявляем: первое. Катастрофа на Чернобыльской АЭС 26 красавіка 1986 года стала выником володарения у Советской империи тоталитарного античеловечего политического режиму. Другое. Коммунистичные улады СССР не приняли отповедных мер по ратаванню людей одразу после катастрофы. Наадварот, яны хавали правду, закликали людей застаться на забруджених радиацией территориях, таким чином здійснили великое злочинство, у выніку якого потерпели, хвореют и помирают люди. Третье. По загаду Москвы советская военная авиация садила радиоактивные облаки на территорию Беларуси. Насельніцтво не было попереджено про небезпеку. Четвертое. После катастрофы на Чернобыльской АЭС стало вядома, что значные территории Беларуси были забруджены радионуклидами еще до катастрофы у выніку проведения выпробования ядерной зброї на территории країни. Насельніцтво не было попереджено про небезпеку. Пятое. Промосковский політичний режим у Беларуси не выставил России як правопераемницы СССР иски на компенсацию стратов от катастрофы на Чернобыльской АЭС. Шостое. Сегодня промосковский політичний режим у Беларуси проводит политику хования правды про сапраўдны масштаб наступству катастрофы для Беларуси. Не принимаются отповедные действенные меры по минимизации их выников. Наадварот, редакційно забрудженные земли уключены у сельскохгосподарчае выкарыстанне. Радыацыйна забрудженыя продукты пропонуюць беларусам для спажывання. Гэта шкоднае рашэнне. Сёмае. Ігнаруючы трагедыі Чарнобыльскай катастрофы, кіроўны рэжым разам з Москвой рыхтуе для Беларусі другі Чарнобыль. Насуперак волі людзей будуе атамную электрастанцыю каля Астраўца, там, дзе катэгарычна нельга будаваць па прыродных уласцівасцях. Будуе з грубымі тэхналагічнымі адхіленнямі, нягледзячы на тое, што не эканамічна, не з эканамічнага, не з энергетычнага боку будаўніцтва Астравецкай АЭС не апраўдана і нагадаем, што на сённяшнюю акцыю прыйшло даволі шмат людзей, яны сабраліся каля кінатэатра «Кастрычнік», потым прыйшлі да Чарнобыльскай капліцы. Політика про московского режиму в Беларуси относно наступству катастрофы на Чернобыльской АЭС и побудовы новой АЭС
у потерпілої від І радіації ўжо країни ад Чорнобыльскай капліцы прыйшлі сюды ў Кіевскі сквер. Тут мітинг ужо заканчваецца, сюды прайшло не шмат людзей, каля 200 чалавек. І пасля таго, як рэзалюцыя будзе зачытаная, мітинг будзе завершаны. Пакуль што не было інфармацыі пра тое, што кагосьці затрымалі, але цалкам магчыма, што гэта будзе адбывацца пазней. Калі такія факты будуць, мы будем паведамляць пра гэта на нашем телеканале. Живе Беларусь. Дорогие люди, кто за эту резолюцию, прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Адбываецца галасаванне за резолюцию. Кто супраць? Кто устрымаўся? Мітынгам, дякую, мітынгам гэта резолюция принятая. Дорогие люди, от мне коллеги кажут, мало того, обвестил, стварай вольную Беларусь, группу падтрымки трэба. Бо так мы створили Народный фронт у конце 80-х. Пришли люди, познайомились один с одним, по месту працы, по месту жыхарства, обменялись телефонами, з'ядналися, потом з'ядналися, як это ручаинки, у великий рух. Робите так само и в этой ситуации. Дорогие люди, наш митинг подходит до завершения. Есть наша традиция уже апошними годами, когда мы разом спеваем наш национальный и религийный гимн «Могутний Боже». Я пропоную зараз его заспевать, и после чего митинг будет завершенный. Прошу, коли ласка. Могутный Боже, владарцу светов, великих солнцев и сердц малых, над Белоруссией тихой и ветлой рассыпь пламени своей хвалы. Дай спору працы студеной шерой на хлеб, что дённый народный край, повагу, силу и немощь веры у нашу правду пришлось дай уродливость житнёвым нивам, учинкам нашим пошли в молот. Зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ. Зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Смерть ворогам! Шановні собри, ще маленька об'ява, мітинг скончений. Я попрошу, хто хоче оферувати сродки в Куропатські крижі, коли ласка стоїть скриня, підійдіться, можна оферуватися. Дякую. Уважаемые люди, добры, однодумцы, митинг закончен.
Мітинг уже скончаны. Людзі пачынаюць разыходзіцца, складваюць сцягі і будуць сыходзіць. Нагадваю, што сёння адбывалася акцыя, прысвечана 31-й гадавіне катастрофы на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Людзі прайшлі шляхам ад кінатэатра «Кастрычнік» да Чарнобыльскай капліцы, потым у кіеўскім скверы працягнуўся гэты мітынг. Пакуль яшчэ не было затрыманняў, людзі, якія выйшлі сюды, агучвалі лозунгі, патрабавалі, каб улады звярнулі большую ўвагу да наступстваў Чарнобыльскай аварыі, спынілі будаўніцтва атамнай электрастанцыі у Астраўцы, ды выступалі супраць палітычнага Чарнобыля, патрабавалі вызваліць усіх палітвязняў, вызваліць патрыётаў Беларусі. Ды таксама удзельнікі патрабавалі годных умоваў жыцця ў Беларусі, ды годных умоваў працы. Таму можна сказаць, што сённяшняя акцыя аб'яднала вялікую колькасць людзей з рознымі патрабаваннямі да сённяшніх уладаў. Людзі ўжо пачынаюць разыходзіцца, мала хто застаўся. Супрацоўнікі міліцыі ўсё яшчэ стаяць на сваіх месцах вялікімі групамі. І нагадаем, што зусім недалёка адсюль вельмі шмат стаіць аўтазакаў ды аўтобусаў поўных супрацоўнікаў міліцыі. Таксама тут знаходзяцца назіральнікі, якія сочаць за ходам акцыі. Людзі развітваюцца, але ўсё яшчэ застаецца тут на плошчы на кіеўскім скверы каля 40 чалавек. Добрий день. Ой, не треба, не треба. Мы не тут все. Добрий день. Хотела запитатися, чи задоволені ви тим, як сьогодні відбулася акція, як пройшов мітинг? Я bardzo задоволена, я спозднилась я разговариваю на польском и на русском. Извините, мой белорусский очень плохой. Я опоздала. Скажіть, а ви задоволені тим, як усе пройшло сьогодні? Так, вельмі станоўча было. Я мяркую, што гэты чарнобыльскі шлях быў лепей за іншыя папярэднія. Ён, як і ўвесь бягучы палітсезон так званы, новы, калі новыя людзі. І тут нават, нягледзячы на тое, што такіх звычайных новых людзей тут не шмат, але
ўсё яно троху па-іншаму. Ну, бок можна сказаць, што вясна працягваецца, так? Ну, вось гэты вот так, ну, вось што пачалося вот так вот спачатку, то яно працягваецца безумоўна. І тут вось яно менавіта якасць іншая, яно так вот такія прамовы былі яркія даволі. А як вы лічыце, вот сёння вельмі шмат людзей прыйшло з пратэснымі настроямі супраць таго, што адбываецца ў эканоміцы краіны, супраць дзеянняў уладаў. Ці будзе гэтыя пратэсныя акцыі працягвацца? Ці шмат людзей, як вы лічыце, выйдуць 1 траўня і наступныя акцыі, што будуць адбывацца? Я не ведаю дакладна, складана прадказаць, але, напрыклад, як у 2010 годзе там была просто супольнасць раздушана. Не, такога няма. Яна была, в прынцыпе, раздушана толькі таму, што людзі былі ў дэпрэсіі, а зараз нават і калі і сажаюць, і так далей, гэта нічога не мяняе. Гэта больш нават на атракцыён нейкі падобны для самых людзей. Ніхто так не ставіцца да гэтага, не ходзіць з панурымі, там, запушанай галавой. Але, ну, будзе, зразумела, будзе такое супрацьстаянне, тут же яшчэ пару гадоў будуць все гэтыя хапуны і так далей. Але, ну, яно просто, як бы, чым яно лепей, чым раней, яно стала, як бы, маральна, народ стаў моцны. Ужо маральна тут яго не сломіш, ніхто ўжо не будзе ніякай дэпрэсіі. Напрыклад, я сам з Гродні. Раней, так, у нашым горадзе, ось, просто у звычайны дзень у 11 там вечарам выйсці на галоўную плошчу на Савецкую, нікога няма. Ну, быццам я не веду акупацыю, быццам немцы прыйшлі на ўсё акупаваць. Вось так. А зараз людзі выходзяць просто гуляць. Ну, гэта ж нармальна. Таму людзі зараз уже перажылі все гэтыя цяжкасці. Людзі перажылі цяжкасці, людзі перажылі страх. І нягледзячы на тое, што папярэдняя акцыя была спынена брутальным чынам, вельмі вялікая колькасць была затрымана, збітыя людзі, пачаліся таксама крымінальныя справы. Але гэта не перашкодзіла, і людзі выйшлі на гэтыя акцыі. Мы знаходзімся цяпер на месцы, дзе толькі што, як мы бачым, вось аўтобусы, апошнія аўтобусы з сілавікамі, АМОНам, прадстаўнікамі камітэта дзяржбяспекі ды іншымі цывільнымі ад'язджаюць ад кіеўскага скверу, дзе і завершыліся сёлетнія ўрачыстасці з нагоды 31-й гадавіны трагедыі на ЧАЭС. Коротка нагадаем спадарству, 2,5 гадзіны, трошки менш за 2,5 гадзіны таму распачалося ўсё каля Акадэміі навук, кінатэатр «Кастрычнік», дзе некалькі сотняў чалавек сабраліся з нагоды трагедыі на ЧАЭС у 86-м годзе, ну і накіраваліся праз Сурганова да Чарнобыльскай капліцы, дзе адбылася супольная масавая малітва з нагоды урачыстасцяў. Пасля быў кавалак несанкцыянаваны. Гэты кавалак, дакладней, шляху ад Чарнобыльскай капліцы да кіеўскага скверу, дзе быў дазволены мітынг, але не было дазволена шэсце сюды. А таму асноўныя аўтазакі, асноўныя сілы сілавікоў, выбачайце за такі каламбур, яны былі сканцэнтраваныя тут каля кіеўскага скверу, баяліся затрыманняў, але ўсё абмежавалася вось толькі такога кшталту ціскам, што АМОНу і тэхніку было нашмат больш за удзельнікаў чарнобыльскага шляха. Ён ужо завершыўся тут мітынгам, таксама удзельнікі прагаласавалі за рэзалюцыю, якая датычыць і наступстваў чарнобыльскай трагедыі, а таксама актуальнага будаўніцтва атамнай электрастанцыі ў
астраўцы. Пра гэта было сёння нават болей, чым пра падзеі 30гадовай даўніны, бо ўжо праз 2 гады этап будаўніцтва будзе такі, што будзе залівацца паліва для гэтай АЭС. А ад гэтага моманту фактычна ўжо будзе ядравая бомба ў нас пад бокам. Не толькі ў нас, і ў Літве таксама. Дык вось плошча, дзе адбываўся мітынг канцавы каля кіеўскага скверу, пустая. Аўтазакі чакаюць на зялёнае святло, каб ад'ехаць. Будзем спадзявацца, што абыдзецца сёння без затрыманняў. Ну, а шаноўнае гаспадарства заклікаю сачыць за нашымі онлайн-трансляцыямі, ці то праз эфір на спадарожніку, ці то праз і перадусім старонку Белсат.eu, ну і нашыя сацыяльныя сеткі. Пабачымся неўзабаве 1 траўня, ну і на наступных падзеям гарачай вясны. Белсат! Это была жива? Thank you.